Раскажы, калі ласка, што за кніга ў цябе з сабой, чаму ты вось цяпер яе чытаеш? Сёння я чытаю вось такую кніжку пра нямецкіх дзяцей, якія жылі за фашысцкім часам. І ў гэтай кніжцы такая думка першая, якая вось мне прыгадваецца, гэта пра тое, што кожная дыктатура, яна нечым павінна хваліцца. І першае, чым яна хацела б хваліцца, гэта дзецьмі, выхаваннем дзяцей, той ідэалогіі, якую нясе дзяржава, і як яна кладзецца ў дзецкія думкі, ў дзецкія паводзіны, ў дзецкае ўяўленне. Ну, вось гэта кніжка пра тое, як дыктатары хваляцца выхаваннем дзяцей. Ці мы блізка ўжо да гэтага стану, ці яшчэ ёсць куды? Я хачу сказаць, што мне падавалася, шмат прачытаўшы чаго, мне падавалася, што мы вельмі блізкія да фашысцкіх рэжымаў. Прачытаўшы тыя лічбы, якія вось тут ёсць, нават падкрэсліўшы шмат чаго, я хачу сказаць, што беларускай дзяржаве сёння на чале з той ўладай, якая існуе, далёка да фашысцкіх падыходаў у выхаванні і ў разуменні ролі дзяцей як нашчадкаў будучыні нацыі. Далёка. Это з аднаго боку і надзея, і з другога боку страх, што яшчэ ёсць куды падаць. Наша шчасце ў тым, што пакуль на ўзроўні беларускай сістэмы адукацыі не фіксуецца глыбокага падзелу і такой, ну, глыбокай працы з тымі дзецьмі, якія супраць. Такія дзеці ёсць, якія выказваюць свае пазіцыі супраць, і тут нейкім чынам настаўнікі яны спрабуюць нівеліраваць вот эту сітуацыю, каб не ствараць вот этих умоўных, там як было там за савецкім часам, вызывалі на этот на кавёр. Альбо там, там мы знімем з сябе этот піянерскі гальштук, как зрывалі з дзяцей. То бок такога пакуль няма. Я спадзяюся, што не будзе, што ну як бы не дойдзе, таму што всё-такі ж час іншы. І другое, чаго няма, няма вось гэтага падзелу на дзяцей сваіх і дзяцей не сваіх. То бок у нас, у дарослых беларусаў, у нас умоўна мы самыя сябе падзялілі умоўна на змагароў і на ябацек. Мы самыя зрабілі сабе праблему, вялікую праблему. Гэта праблема будзе дамовіцца, таму што Беларусь у нас адна, і іншых беларусаў у нас няма. Вось мы такія, і Лукашэнка таксама вось у нас ёсць. Вось гэтага яўнага падзелу ў дзіцячым асяроддзі няма. То бок у адным класе могуць вучыцца дзеці палітзняволеных, дзеці, якія, ну, як бы нейтральныя, і, напрыклад, дзеці чыноўнікаў. То бок класаў толькі для дзяцей чыноўнікаў, альбо класаў толькі там для дзяцей вот такіх вот няма. Тое, што тут ёсць умоўныя тыя вайскова-патрыятычныя класы, ну, это у разуменні, што можа быць, куды тут, там я кажу, што тут ещё далёка не прыдзела, тут не то, што не пра дно, тут нават тут бочка на палову не напоўненая. Добры дзень, паважаных гледачы і глядачкі, гэта праграма «Трэба пагаварыць», і сёння мы абмяркуем ідэалагізацыю дзяцей. У гэтай з'яве мне дапаможа разабрацца былы выкладчык гісторыі Алесь Дзенісаў і псіхалагіня Ольга Велічка. Добры дзень, пачынаем. Падзялюся с вами сваёй гісторыяй, я была перакананая, што ў мяне неапрацаваная галава. Ведаеце, як алкаголікі не лічаць сябе алкаголікамі, так у мяне было такое меркаванне, што ў мяне добрая сям'я, у мяне нібыта в школе не было такога актыўнага прапрацоўвання. Я думала, што са мной ўсё нармальна. І ў мяне быў такі выпадак, калі я ўжо ва ўніверсітэце, то бок гэта ўжо каля 20 гадоў, я ехала на канцэрт Вольскага ў Вільню. Я села ў цягнік, мне стала страшна, што я еду ў Вільню, вось да тых не сваіх, да тых ворагаў, і я сижу ў цягніку і думаю, можа, мне не так і трэба гэтай Вольскі ўже, в прынцыпе, бо мне рэальна было страшна ехаць у гэты страшны еўразвяз. А ці памятаеце вы, як ваша першае сутыкненне з ідэалогіяй адбылося? Ольга, можа, ты скажаш? Напэўна, мне пашчасціла, таму што калі я вучылася ў школе, у нас не было ніякіх, альбо я не заўважала, магчыма, я не заўважала, але ў нас нічога такога, каб нас там ставілі, вадзілі да вечнага агню, ставілі перед ветэранамі там на кветкі. Наогул такога ў нас не было. Магчыма, я была з такой сям'і, якая там 5 дзён працоўных мы ў горадзе жылі, а на суботу, нядзелю з'язджалі да бабулі, май месяц за той месяц, калі агароды саджаюць. Таму я памятаю, як мы там бульбу саджалі,
То бок я вось такіх класічных гісторый з сустрэч з ветэранамі, размоваў нейкіх пра вайну, альбо пра тое, там які там савецкі народ, вось пра гэта, пра ўсё гэта нейкім чынам яно прайшло міма мяне. Можа, мне пашчасціла, што мой тата, ён родам з Полацка, і мы, ну, даволі часта бывалі в Полацку, мы былі бывалі в музеях, і для мяне Беларусь, яна, ну, вось яна, ну, ну рэальна з Полацка, з гісторыі полацкіх часоў, для мяне яна вось унутры ва мне ўжываецца. Алесь, раскажы, калі ласка, а тваё сутыкненне? Я ведаю, што вось як бы горадня это такі вольны горад, і ці ў вас было прасцей з гэтым там у школе ці ў іншай сістэме? Я магу сказаць так, што я ну не зусім стандартны настаўнік. Я ўвогуле не ведаю, як мяне там, як это называецца, трымалі, таму што я прыйшоў з доўгімі валасамі і дырэктар школы за мной бегаў 2 гады, каб я пастрыг гэтыя валасы. Калі ён ад мяне ўжо чапіўся, тады я ўзяў і пастрыгся сам. Што зараз адбываецца ў школе, я магу толькі здагадвацца. Я працаваў з 97 па 2007, ну, так цалкам гэта 2 гады, 2 месяцы. Ой, 10 гадоў, 2 месяцы. Вось, і ну я трошечки быў нестандартны настаўнік. І мяне, напрыклад, там, ну, як мне сказалі, што на пушачны выстрел Александр Михайлович, каб вы не падходзілі к школе во время выбараў, ну, напрыклад. Менавіта ў школе я памятаю, што прыйшоў некі ГБшнік, чарговы раз накапаць маім гэтым начальству майму на тое, што дзесьці я там засвяціўся на некай акцыі, там, а то бок можна сабе уявіць, што вельмі вегетарыянскія часы, таму што я як бы граў у панк-гурце, спяваў усялякі там непатрэбныя песні палітычныя. А тады яшчэ не было дзюцюкоў, гэта быў гурт Кальян. Вось, і мы выступалі на всякіх там падпольных канцэртах. Я ездзіў на, ну, у Менск на акцыі пратэсту, удзельнічаў у некіх акцыях у гародні там. Мяне вызываюць чарговы раз там, значит, завучыха і кажа мне, што Александр Михайлович, вы понимаете, что вы должны поддерживать идеологию этого государства? Я говорю, ну, каким чином? Потому что вы работаете на государственной работе. Значит, вы должны поддерживать и всеми так от А до Я быть вот часткой этой системы идеологичной и далее. Вот тут тады я это, может быть, не так серьезно воспринял, але теперь это уже было бачно, что уже тады это все выбудовывалось и до каких межаў гэта будзе ісці і дайшло, то мне ўжо цяжка сказаць сапраўды. Я хачу от якраз, каб ты распавёў мне, як з 90-х гадоў, калі яшчэ было, ну, вельмі, нават не вегетарыянскія, такі вельмі зялёныя часы, і вось да 2000-х, як на тваіх вачах мянялася гэтая сістэма, ці ты бачыў вось там, як прыходзілі людзі з нейкімі загадамі, ці да цябе станавіліся ўсё часцей і часцей нейкі там звароты з крытыкай. Як гэта было вось ад таго, што ты па вялікім рахунку мог рабіць і што заўгодна, што ты адчуваў істотна для дзяцей, да таго, што вось трэба менавіта вот такая лінія. Слухайце, ну я быў такі моцна штрых-брэхерам, таму што мне было, напрыклад, пайсці ў паход з дзецьмі ці з імі пабегаць у футбол значна важней, чым там, не ведаю, іх свадзіць на нейкае мерапрыемства. Гэты мерапрыемствы з кожным годам іх становілася ўсё больш і больш, трэба было хадзіць там туды-сюды, там на нейкія мерапрыемствы праводзіць туды дзяцей. Што за мерапрыемствы якія? Сустрэчы там з лепшым там следаком са следчага камітэта, напрыклад, ці там яшчэ, ну не ведаю, якія-то фільмы на свой сцёгалі. Я яшчэ памятаю, мы пайшлі вот Анастасія Слуцкая, трэба было з усім сваім класам туды ісці. Мы туды прыйшлі, адметіліся, потым ціхонька пусціў па рэду. Я кажу, каму не цікава, можаце вот калі пагасне святло, паціху-паціху ўхадзіць. А ну, а давалі табе штосьці, нейкі там план, ці як гэта выглядала? Не. Галоўная праца ідэалагічная, гэта звычайна лежыць на кім. Гэта, канешна ж, завучыха па выхаваўчай працы. Плюс еще есть так званые, которых мы по старинке еще назвали пионервожатые, хотя они по-иншему там не называются. Ну и плюс классные керовники. Классный керовник, это я был все 10 год классным керовником. Хотя потом я уже доведывался, что як только я пришел в школу, мне дали одразу 10 класс. Я их был на 6 годов старейший. Я им был как старейший брат. И они не имели права мне давать это классные керовники. Первые 2-3 годы молодые, как это называется? Специалист. И он повинен, ну, ему нельзя давать классные керовники. А мне дали. Причем таки класс, что там одна девчонка занималась проституцией, я с неким там участковым бегал ее, шукал по каких-то притонах на районе. Ну, то у меня был классный, ну, такие
Весёлы клас, скажем так. Ольга, ведаеш, у мяне такая, вось пакуль Алесь распавядаў, такая думка з'явілася, а ці можна ўвогуле абысціся без ідэалогіі ў школе? Я лічу, што дзяржава павінна мець сваю ідэалогію, таму што калі дзяржава, як і армія, не мае сваёй ідэалогіі, то яна будзе пад уплывам ідэалогіі іншай. Другая справа, на чым пабудаваная гэта ідэалогія, якая нацыянальная ідэя ляжыць у гэтай ідэалогіі. О, з гэтым цяжка, канешне, Беларусі. Можа, цяжка, таму што вось доўгі час мы чуем толькі тое, што вось Беларусь, яна паўстала тут значна недаўна, і вось толькі другая сусветная вайна, і тут вялікая айчынная вайна, і там былі толькі подзвігі, і толькі там былі героі. А вось героі, напрыклад, там Францыска Рына альбо Ефросінія Полацкая, яны, канешне, узгадваюцца. Там, напрыклад, у маніфестах МІДа нашага яны узгадваюцца, але жым так, ну, так адна-два радкі. Магчыма, мы як народ, і вось мы людзі, якія выраслі у частка з нас вырасла за савецкім часам, а другая частка мела вельмі недоўгі. Не працяглы час, вось у школе, калі можна было назіраць настаўніка па гісторыі Беларусі з даўгімі валасамі, альбо калі там, ну, не абавязкова было хадзіць. То бок мы мелі, ну, прыкладна 5-7 год, не падаецца, вось той школьнай сістэмы. Я акурат, я так думаю, я акурат туды папала, вот тое, што я зараз чую. І это, ну, это нішто. Вось, а потым дзяржава, яна пачала закручваць эту ідэалагічную машыну на зразумелы для яе, понятны для яе сусвет. Вось акурат это было маё пытанне, таму што я хацела запытаць і ў цябе, чаму вы думаеце, што вось, ну, я вам задаю пытанне пра ідэалогію, а вашы адказы так ці іначай прыходзяць да вялікай айчыннай вайны. То бок, што это за безумны культ вайны? І ці гэта і ёсць такая з'ява, як падмена гісторыі вайны гісторыі перамогі? Ну, просто ваенная тэматыка, яна вельмі блізкая да усялякіх таталітарных, аўтарытарных рэжымаў. Таму што адразу на першым месцы становяцца не, там, не ведаю, не пісьменнікі, не навукоўцы, а становяцца ваеначальнікі. Таму што так, у такіх рэжымах лёгка кантраляваць. Лёгка, скажам так, аддаваць загады, і гэтыя людзі лёгка будуць паміраць за, можа быць, за нейкія дурацкія і нават крымінальныя там, да, загады. Гэта ж не толькі ў Расіі там ці Беларусі. Гэта, ну, паглядзіце па ў гісторыю Франка, тое ж самае, не самы горшы быў дыктатар, але ўсё ж гэта таксама было вельмі, гэта вот усё будавалася ўсё вакол вот гэта падпарадкавання, таму што ў войску ёсць загад. Ты загад гэта не выпаўнуў, цэ расстрэлялі, ці кінулі ў штрафбат, там, не ведаючы, што ўсё зрабілі. А ў краіне, у якой не існуе такого жорсткага кантралявання, там ўсё цяжэй. Таму я вот як бы працягваючы гэту думку, просто трэба сказаць, што ў любой краіне ёсць, канешне, ідэалогія. І ў любой краіне, якая бы на там супердэмакратычна не была, гэта ідэалогія ўсё роўна прысутнічае ў той іной сферы. Іншая справа, што у гэтай ідэалогіі. Разумееце, калі ў гэтай... Да, футбол круасаны альбо вялікай шыны. А футбол круасаны таксама маюць, ну, як бы сказаць, ну, вот зараз мы бачым па рэакцыі краінаў, тыя, якія памятаюць не толькі футбол круасаны, это тая ж Літва, тая ж Польша, так, якія блізка сутыкнуліся з таталітарнымі рэжымамі, яны гэта больш памятаюць. А круасаны там, ім уже пофіг, ім як бы Украіна, то дзесьці там невядома дзе, і там, ведаць, уже статыстыка, калі адзін чалавек загінуў у цябе на вачах, то это, о, это жах, а калі там некалькі соцень чалавек накрыла ракеты ў Адзесе, то это ўжо як бы статыстыка. Вот это таксама страшна, таму што, ну, мне падаецца, павінна быць некая сярэдзіна. Гэта не значыць, што трэба выхоўваць толькі на вот на памяці вайны. Але таксама гэта павінна быць у некім сэнсе, бо тады ўжо як бы за футбол круасана ніхто не будзе паміраць. Вот у чым праблема. Вольга, раскажы, калі ласка, як табе падабаецца дзень юнага антыфашыста? Я шчыра вельмі здзівілася. Это дзень, які арганізавала Арганізацыя Аб'яднаных Нацый. Калі я вучылася ў школе, ну, магчыма, там у нас і не было такога, ну, это... Не, у нас дакладна такога не было. І, напрыклад, у горадні у нас ёсць на сайтах школ
першы дзень юнага антыфашысцкага героя, другі дзень юнага антыфашысцкага героя. Это ёсць на сайтах школ. І што там робіцца? Там сёння выстаўляюцца, я думала, ну окей, ну так дзеці будуць гаварыць пра... Пра дзяцей. Подзвігі дзяцей. Угу. Не, пра подзвігі дзяцей ніхто не гаворыць. Гэта сведчыць аб тым, што тыя дарослыя, якія сёння працуюць у школах, да якіх зносяцца, зводзяцца гэтыя загады па падтрыманню і прасоўванню ідэалогіі, яны не могуць разабрацца, ну, як мне падаецца, у элементарных рэчах. Так а пра што тады там раюць гаварыць? Там гавораць пра подзвіг савецкага народа. Дзеці от гальштуках стаяць, у белых кашулях, у белых гальштуках, стаяць каля сцягоў, трымаюць партрэты герояў вайны, і вот это нагадвае тое, што іх прывялі, паставілі, значит, сфатаграфавалі, на сайт выставілі, тэкст напісалі і ў аддзел адукацыі адчытались. Ёсць яшчэ такая справаздача Хельсінскага камітэта, яны даследавалі стан беларускіх школ, і яны адзначылі, што ў беларускай школе патрыятычнае выхаванне замяняецца такім фарміраваннем вобраза свае сябры і чужыя ворагі, і пры гэтым да канца 23-го года у кожнай школе ў Беларусі мусіў быць ваенна-патрыятычны клас, то бок не адзін на горад, куды ты калі вельмі хочаш кар'еру свайго дзіцёнка, там у нейкіх сілавых структурах можаш аддаць, а прям у кожнай школе. У 97-м годзе, уже я працуючы ў школе, напісаў песню «Дайте дзецям кулемёт». Я быў у Мінску і ўбачыў, калі ўпершыню вот са штучнымі аўтаматамі пабудавалі ў вайсковай форме, і так дзяцей пабуду, ну, такім буквай П там вакол некага помніка. І мне гэта страшэнна ўразіла, тому што я быў усё жыццё як бы пацыфістам і як бы антыфашыстам, калі хочаце, Умберта Эка, калі ведаеце «Мярозы», такі самая вядомая яго кніжка, ну, акрамя раманаў ён яшчэ пісаў розныя эсэ. І вось яго ёсць адно эсэ, которое прысвечана, там так і называе, не памятаю, колькі 11 ці 15 прызнакаў вот этих фашызму. Вот 11-ты там быў акурат, гэта тое, што выхоўваецца адзінка грамадства, якая цалкам падпарадковуецца і цалкам ад А да Я падтрымлівае існуючую ідэалогію. Усіх так выхаваць вельмі складана. Але, як вы бачыце зараз у Беларусі, ўсё трымаецца, в прынцыпе, на людзях, которые маюць зброю, дубінкі, іх не так шмат, хаця іх больш, чым ва ўсіх еўрапейскіх краінах, ну, працэнт, ну, так, у тым адсоткам раўнанні, але яны ўсё трымаюць. І такіх людзей можна выхоўваць ўжо з самага пачатку. Дзецкая псіхалогія, яна вельмі такая жывая. Яна ж... І няма крытычнага мыслення. Не, ну як, ну крытычнае мысленне гэта выхоўваецца. Выхоўваецца, але калі яго не выхоўваць, яго і не будзе. А яго не будуць выхоўваць у такіх класах, таму што крытычнае мысленне ў сілавых структурах не патрэбна. У сілавых структурах патрэбна падпарадкаванне. Падпарадкаванне, а яшчэ лепей, каб ты не толькі падпарадкоўваўся, але яшчэ і каб падыходзіў да гэтага працэса творчы. То бок ты вучышся ў кадэцкім класе, некім там мус, да, да цябе прыходзяць увесь час там, возяць цябе, напрыклад, на стрельбішча, ты такі як пацан там, да, апрануты там вайсковыя, цябе яшчэ звазілі на сапраўднае стрельбішча, ты пастраляла, а эти лохі там сядзелі ў гэты час там, не ведаю, на уроках труда. Угу. Да, разумееце, і плюс у цябе яшчэ наперадзе паступіць. Ёсць такі сацыяльны ліфт. Да, сацыяльны ліфт, канешне, сацыяльны ліфт. Вольга, а ты можаш расказаць, як гэты працэс адбываецца? То бок вось ёсць дзіцёнак і ёсць ідэя выхаваць яго ідэалагічна правільным. Як псіхалагічна гэта адбываецца і дзе ёсць той момант, калі ўжо, ну, нейкі такі пункт невазрата? Дзеці не маюць пачуцця бездапаможнасці. Калі вы сябе ўспомніце дзецьмі, не было такога пачуцця, што ага, я бездапаможны. То пакуль это адрозненне дзіцёнка ад не дзіцёнка. Угу. Трэба разумець, што усе вось гэтыя карцінкі з вайны,
запужванняў, калі сілавікі прыходзяць у школы, там разбіраюць аўтаматы, калі адбываюцца паказальныя судовыя выступы, альбо калі пракурорскія супрацоўнікі прыходзяць у школу і расказваюць. Так. Это ўсё яно даволі глыбока адлюстроўваецца на ўзроўні ўяўлення у дзяцей. І гэта надоўга. Вось у мяне ў практыцы быў такі выпадак недаўна, да мяне звярнуўся пацыент, якому 40 год, гэта мужчына, у яго чацвёра дзяцей, даволі паспяховая сям'я, ўсё нармальна, і ён кажа: "Мне 40 год, я адчуваю велізарны страх, што я магу памерці, я астаўлю сваю сям'ю, сваіх дзяцей без сродкаў існавання. Што яны будуць без мяне рабіць?" Uh-huh. І мы доўга-доўга працавалі над гэтым, каб зразумець, дзе вось ногі ў таго страха. Ногі ў таго страха там, што калі яны былі ў малодшай школе, гэты чалавек, ён быў у малодшай школе, яны чыталі кніжку такую «Ніколі ізноў». Угу. Я вось калі была ў дзяцінстве таксама у бабулі на вёсцы, я на печцы сядзела і таксама чытала эту кніжку пра беларускіх дзяцей, вось пра іх подзвігі «Ніколі ізноў». Вось у маім уяўленні яна не засталася амаль ніяк. Ну, нешта такое, як нешта вельмі жудаснае, не проста незразумелае, нешта па-за межамі разумення, што дзеці могуць быць вось у такіх умовах. І вось, а у гэтага чалавека гэта засталося. Такім чынам, вось гэта ідэалогія, якая пабудаваная на тым, каб паказваць пакуты, забойствы, небяспека, страх. То бок не паказваць, што ага, у нас быў Усяслаў Чарадзей, у нас быў Рагвалот, у нас была там Рагнеда, но у нас там шмат каго, Сымон Полацкі у нас быў, у нас шмат каго было, да? Не, это мы паказваць не будзем, таму што это как бы уяўленне, так яно... Варіанты падзей, так? На максімалках не працуе. А трэба каго паказаць? Трэба паказаць вайну, як забівалі, як спальвалі вёскі, то бок трэба паказаць вельмі жудасныя моманты. І безумоўна, гэтыя жудасныя моманты, яны адлюстроўваюць на дзіцячай псіхіцы. І тады адбываецца такі падзел. Вось гэтыя людзі, якія ваявалі, яны героі, таму што вельмі лёгка надаць ім гэты статус героя. Конечно. А тыя, якія не ваявалі, ну тыя как бы не да канца героі. Ты толькі шмат сведкі. Пытанняў, так. Ну да, там ужо пытанняў шмат, але тыя, якія вот ваявалі, яны героі. Ну так. Дакладна. І вось як в школе адбываецца. Тыя дзеці, якія ходзяць в форме, на героі, то бок это ж, ну, как бы накладваецца адно на адно. Ну, так. Яны прывілегіраваныя, яны вось сапраўды любяць нашу радзіму, сапраўды любяць краіну, яны гатовыя жыццё аддаць. То бок яны патэнцыйныя, мы іх выхоўваем патэнцыйнымі героямі. А вось тыя дзеці, якія там не захацелі пайсці, альбо у якіх там, ну, не атрымалася, альбо бацькі супраць. Угу. Ну яны як бы вот тут трэба з імі працаваць. У нас на носе 9 траўня. Угу. Ось самы нелюбімыйшы дзень у годзе, таму што я памятаю са школы ад 9 траўня, ну яшчэ напярэдадні 9 траўня і да 22-го, там 25-го, можа, чэрвеня, это быў месяц жэстачайшай вялікай чыннай вайны. Угу. І як бы нас там са школы вадзілі і нават летам сабіралі нас на плошчы перамогі, каб мы там пад звоны сірен, там што была нейкая акцыя памяці гэтага пачатку вайны. І цяпер нават, ну, цяпер асабліва вельмі ухваляецца дзяржавай, калі, напрыклад, дзяцей перапранаюць у вайсковую форму, калі мамы ці і таты ідуць на парады з гэтымі малятамі і вайскі ў форме танкаў, у форме там вайсковых самалётаў. І для мяне вельмі цікава ваше бачанне, як вы думаеце, чаму бацькі на гэта ідуць? То бок, гэта ўжо дарослыя людзі, у якіх мусіць магло сфарміравацца крытычнае мысленне, але яны такі: "Я хачу там, ну это же таксама не пайці ў краму купіць, это цэлы там можа месяц трэба сядзець піліць гэты самалёт, каб дзіцёнка правесці потым па вуліцы ў самалёце вайсковым". Ну, дарослым вот утульна так. Вот яны ўбачылі, што вот гэта тэндэнцыя, што, значыць, можна сябе праявіць у гэтым накірунку, ну давайце створым танчык. А дзеткам жа наадварот цікава, ну, такім вот малым, каторы вот дзіцадаўскім. Ну, так, так. Я думаю, ідэалогія гэта па барабану. Пра сябе скажу. То бок я мяне прымалі ў Октябрята, у музеі Вялікай Чыннай вайны ў Менску. Угу. Я
па шырасці не памятаю гэта зусім. Потым, калі мяне ўжо прымалі ў піянеры, гэта быў 30 клас, здаецца. Я памятаю, што я ішоў па вуліцы, не то, што быў вот, у познім Савецкім Саюзе была нейкая такая ўжо ваюнічая ідэалогія. Нет, канешне, таму тут познія часы савецкія яны былі значна больш міралюбівымі, чым сённяшняя, напрыклад, расійская ідэалогія, да? Усё ж такі цалкам гэта была такая даволі міралюбівая. Але вот я памятаю, ішоў, гэта была зіма, і я вот распахнуў гэту куртку, пабачце, я піянер. Это было некае, ну вот я далучыўся. Дасягненне, так? Так, я да чагосьці далучыўся, чагосьці важнага, да. Я просто хацеў сказаць пра тое, што дзецям вот на такім узросце, ну, ім пофіг. Мне падаецца, это всё одно першая... Некая гульня, танчыкі, самалётікі. Это гульня, але всё одно это першае кранання, мне падаецца. Ну, вот калі гэта на... Разумеце, калі яны хочуць вот у такім вот з такого вот узроста там штосьці ў галаве каб з'явілася, то ну нічога не з'явіцца. Uh-huh. Это гульня, это танчыкі, самалётікі. Вось, калі ўжо потым далей, ўжо бліжэй да падлеткавага ўзросту, калі вот гэта ўсё будзе забівацца цвікамі ў галаву, забівацца, не даваць, вот, мы ўсе тут уж доўгі час кажам пра тое, што вот это крытычнае мысленне, да, пошукі прычынна-следственных сувязей, там, і гэтак далей, так. Дык, напэўна, мэты такой не стаіць з тваёй прамовы сёння. Я зразумела, што мэты такой не стаіць. Развіццё не трэба, трэба вывучыць і выканаць. Ну, потому што, разумееце, не таму, што все яны такія ідэалагічна агрэсіўныя. Не. Да не, таму што так прасцей. Таму што так прасцей. Так, таму што ты навучыш там чалавека хорошо запамінаць, ён выйграе некую там алімпіяду, школа прыгрыміць, цябе дадуць прэмію там. Ну, напрыклад, я кажу пра вот пра што думае настаўнік. О'кей, там вот это мы выкінем, затое мы вот падрыхтуем вот чалавека, які там будзе на алімпіядзе там. Вось усё, таму часта гэта ўсё проста так вот на такім узроўні, што ну, а вот так проста зручна, так прасцей. Сапраўды гэта так ёсць. Працягваючы вот Бориса Борисовича Гребенчукова, ёсць класная, я праўда не памятаю дакладна, як ну там сэнс такі, што нас учылі не жыць стоя, а нас учылі ўміраць. Да, вот это вот, ну і ёсць, што вот нас вучылі не жыць стоя, а стоя паміраць. З аднаго боку, давайте узгадаем вот гэтага украінскага байца, які перед смерцю крикнул там «Слава Украіне», так? І вот ён стоячы памёр годна, так? І у нас ёсць эта страшэнная павага да яго. А з іншага боку, калі ты ўсё грамадства вот некімі салдатамі такімі, так, ну не ўсе ж будуць ваяваць. Не ўсім дано ваяваць нават, так? А калі грамадства ўсё будзе пабудавана на вайсковых рэйках і на ідэалогіі, ну цалкам падпарадкавання. Вялікай ахвяры, так? Так, так. І весь народ, як бы всім, мы все там шырымі радамі. От мне страшна, што будзе потым, калі, напрыклад, я не ведаю, што будзе. Ну, мы можам зараз пафантазіраваць, але от прыкіньце, што от всё застаецца, і тільки у нас бел-чырвона-белы сцяг, і там замест Лукашэнкі будзе там, напрыклад, ну, не ведаю, Зінон Станіславович. Вот нам гэта трэба, я думаю, што не. У тым сэнсе, што вот этими шыльнымі радамі, бел-чырвона-белымі нашы перамаглі, не. Я не бачу такую будучыню ў Беларусі. Калі толькі гэта ўсё будзе радасна і не пад прымусам, так? Не пад прымусам, не за тое, што цябе потым дадуць нейкую прэмію, ці цябе там накажуць, цябе там не дадуць тых жа гадзін лішніх у школе, таму што гадзіны там, ну, давайте скажам шчыра, што большасць настаўнікаў проста нішчыя. Я ж не проста так кожны лета дзесьці там цёгаў цэглу на будоўлю, таму што, ну, так. Настаўнікі нішчыя, на іх лёгка націснуць. Калі чалавек самастойна і вельмі важна эканамічна таксама самастойны чалавек, то на яго цяжка націснуць. Чаму ў нас знішаецца вот это, ну, цалкам? Ужо я думаю, што таварыш Лукашэнка паціснуў руку апошняму прадпрымальніку, менавіта ў гэтым разуменні прадпрымальніку, таму што гэта людзі не тыя ж антішнікі, чаму гэта ўсё знішалася, таму што гэта людзі, якія ў першую чаргу эканамічна незалежныя. Дарэчы, Вольга, ты казала, што да цябе звяртаюцца дзеці і распавядаюць пра жахлівы стан настаўнікаў. Ці можаш ты троху распавесці, у якім стане цяпер настаўнікі ў Беларусі? Ну, спрацуючы з дзецьмі, якія зараз знаходзяцца ў Беларусі, я фіксую тое, што дзеці скардзяцца, што настаўнікі
крычаць і крычаць, то бок яны не вытрымліваюць, ну это немагчыма вытрымаць, яны не вытрымліваюць тыя нагрузкі, тыя патрабаванні, таму што вот гэтыя патрабаванні, калі проста там, ну окей, я адмаўляюся ад крытычнага мыслення, я прымаю, што вось ідэалогія вось такая, як бы мы працуем так, этой сістэме гэтага будзе мала. Я ведаю, што Алесь, хачу сказаць, вы заўважыце. Вось была савецкая ідэалогія за савецкім часам. Яна была класна пабудаваная. Яна была зразумелая кожнаму савецкаму чалавеку. Што рабілі ў Савецкім Саюзе? Не ведаю, будавалі камунізм. О, будавалі камунізм. Два словы. То бок вот яны змаглі знайсці вельмі просты, класны мэсэдж. Што рабілі? Будавалі камунізм. Так это было цалкам ідэалогія, цалкам прабачыш, она адпавядала. Она цалкам была лагічная. Да, да. Она была цалкам лагічная. І таму кожны чалавек, вось там кожны савецкі чалавек, ён ганарыўся, в космас там паляцелі, умоўна, вот это вот всё, таму што тое, што рабілі, яно не супярэчыла ідэалагічнай вот этой вот лініі. Калі разваліўся Савецкі Саюз, людзі назаўтра забылі пра эту рэальна класную ідэю. Назавтра забылі. І мне доўгі час падавалася, што ў нас ёсць, ну, вот эта вот надзея, таму што зараз беларускім ідэолагам ім далёка да той школы савецкіх ідэолагаў. І вось мне доўгі час у мне была такая вось надзея, што ну вось там это забылі, а сёння ў дзяцей інтэрнэт ёсць, а сёння ў дзяцей вот это вот ёсць. І вось этой ідэалогіі, там вот этой, ну, беларускай этой дзяржавы можна будзе пазбавіцца. Я шчыра доўгі час так думала, а зараз я сама з сабой разважаючы, я пачынаю сумнявацца. Таму што толькі крытычнага мыслення мала. Вельмі важна, важным з'яўляецца асяроддзе. І вось чаму гэтыя мамы там мамы ці таты, яны будуюць гэтыя самалёцікі. Это рэальна колькі працы трэба надзяліць таму, каб гэты вазок збудаваць. Яны ж сядзяць і будуюць шчыра, от рэальна шчыра, каб паказаць адзін перад адным, які лепшы, каб удзельнічаць у конкурсе, каб прайсціся па гэтай вуліцы Савецкай в Гродна. Яны рэальна в гэта вераць. А пра што гэта гаворыць? Вот яны як бы дарослыя. То бок, ну, у іх былі ўсе мажлівасці, і крытычнае мысленне, і не мысленне, то бок, ну, у іх даж не дзеці, што дзеці рэальна не падпарадковуюцца. Да вас у чалавек ужо падпарадковаецца менш. У іх былі ўсе мажлівасці, ну, сказаць, як бы, окей, я не хачу. Там савецкі перыяд важны, вот это вот всё важна. Я не хачу, каб мае дзеці бачылі прыклад вайны. Яны ж так не гавораць. Таму што ім гэта падабаецца. У саміх датах і сустрэчах з ветэранамі як бы няма нічога кепскага, а ў іх колькасці і рэчышчы вось там ужо ёсць пытанні, як я бачу. Ну вот ведаеш, я год назад працавала з двума дзецьмі палітзняволенага. І вот гэтыя дзеці, там два хлопчыка, і яны доўгі час ад школы хавалі, што вот бацькоў няма. І прыйшоў час вот этого 9 траўня, да? І дзеці кажуць мне, ну вот я ў чацвер на занятак, прабачце, я не магу прыйсці да вас на занятак, таму што мне трэба ісці рэпеціраваць парад. І для яго, в яго галаве натуральна, нармальна ўжываюцца две парадзігмы. Мой тата сядзіць, яны кажуць, мама з татай хадзілі на мітынгі, таму што хацелі лепшага жыцця нам. Вот это вот адна думка, і паралельна ў дзіцячай галаве думка, мне трэба ісці парад. Репетировать. Ну, это вот я Калей сказал, что это, ну, по-перше, цікава, некая забава, по-другое, там, я хожу, вучуся парад, а ты сидишь, ну, там, математику вучишь, это же такая... Это больше. Вось мне падаецца тое, што чаму я не ўпэўненая, што вот это вот скончыцца і дзеці забудуць. Тое, што адбываецца сёння в беларускіх школах з беларускімі дзецьмі, яно падобнае на тое, што наўмысна выхоўваецца не проста там не пра крытычнае мысленне, а адсутнасць да самастойнасці і прыняцця самастойных рашэнняў. Таму што калі мы жылі, мы маглі там пайсці альбо не пайсці, альбо былі настаўнікі, якія сказалі, ну, хочаш сыходзіць, сыходзь. А зараз гэтага няма, і гэта рубіць, загубляе вось гэта крэатыўнасць, уяўленне таго, што я магу альбо я не магу, уяўленне вот этой вот свабоды. І калі дзеці адказнасці мне падаецца. І адказнасці, і калі дзеці вось растуць у такім асяроддзі, калі яны вырастуць дарослымі, ну, канешне, яны будуць піліць гэтыя васкі, бо для іх гэта кайф. Звычайна я
со своей лыжкой дёгтя влезаю. Тут я хочу с лыжкой мёда в акульную эту бочку дёгтя, яким мы зараз... Не, я жартую, конечно. Але всё ж таки я хотел бы сказать, что на счастье психика детей довольно гибкая. И будем сподеваться, что... Ну, який бы вам приклад привести. Ну вот, помирая черговый генсек, мы с хлоп в школе выходные, и мы с хлопцами гоняем футбик и обмерковываем, кто круче, Брежнев, Андропов, те Черненко. И приходим до высновы, что Брежнев круче, потому что коли он помер, было аж на 3 выходных, а коли помер этот Черненко, всего один. Смеете, тому я просто, давайте все ж таки сподеваться на то, что не все так страшно. Добра, давайте не спадзявацца, але давайте яшчэ пра какія-то такія практычныя крокі пагаворым, што можна цяпер зрабіць для дзяцей і для бацькоў. Падкрэсліваю, бяспечная, але каб вось даць рады і дапамагчы даць рады дзецям і самім супрацьстаяць гэтым. Ну, я магу адно сказаць, то што па-першае, не хлусіць сваім дзецям. Ну, па-першае, дзяцей трэба любіць. Все, вот, когда ты не любишь, я на это отчуваю. У детей в уголе там, ну, они по-иншему воспринимают свет. Ну, в зависимости от того, конечно, как они там подрастают и так далее, это все меняется. Але, ну, вот, например, там, не веду, 5-й класс, там, 6-й класс, так, и вот им их, по-перше, треба любить, по-другое, им нельзя хлусить, и, по-третье, треба признавать, признавать свои помылки. И постараться все ж таки потлумачить своим детям, что... давай то, что в нашей семье тут, для нашей безпеки, не твоей безпеки, для безпеки твоей мати и батьки, давай это все будет заставаться тут. И потлумачу, чему это отбывается. Это вельми спокусливая идея, что можно потлумачить, или мне подается, что это троху таки небеспечный шлях, потому что ну, для детей, ну, при нам все из вот, уласного досвиду, ну, ты николи не будешь ведать, коли этой бычебостяжок вылезет там на какой-нибудь не той сторонце ушитку. Але тут мне вельми сподобалася твоя пара. И так само, пробачь, так само хлусня отрумовывается. Что ты что-то не договариваешь, ты что-то хаваешь. Нет, там ну, еще больше. Ты два стандарта в голову вбиваешь, да. И он не разумеет, коли что треба выбрать. Коли молчать, коли, коли не молчать. Да, але коли ты вось музей в Полоцке, и коли ты даешь как бы широту картины, мне подается вот это прекрасное выйстье. А Вольга, а есть у тебя практичные парады? У меня есть мой досвід, як я выховываю своих детей. Там у меня есть две задачи. Бацьковская праца, это неякая там, вот это вот нами там навязанная такая этот прикол, что ты там народил детёнка, и ты сейчас мама, вот, да. Две задачи у бацьков есть. Первая, безумовно, любить своих детей, коли пошчастить, это первое. Другое, научить своих детей жить без нас, потому что мы сходим из этого света ранее, чем яны. Дети – это стрела, это японская примолка, что дети – это стрела, якую мы выстреливаем в будущем. То пока она уже полетела, а часто мы за ее ховаемся. Куда ты полетела? Ты еще застанься с нами. Там. Слушай, это же не только про детей, тут про внуков, когда тут кажут, вот дети родились чистым листом. Да каким чистым листом? Там никакий не чистый лист. Там мама, папа, биология, генетика, бабули, дедули. Нема никакого чистого листа. Двор, тренировки, да, школа. Наставники, все остальное пошло. То бок это складано. Дякую щиро за твой досвід, дякую щиро за твоє чаровне історії. Дякую щиро, що ви були з нами весь гэтий час. Коли у вас є історії, якими ви хочете поділитися, або питання, які хочете обміркувати, або вам треба просто поговорити, коли ласка, пишіть у нашій соціальній сітці, коли для вас це безпечно, а коли небезпечно, скористайтеся нашим сайтом. Це була програма «Треба поговорити».